Вітаю, гэта навіны на Белсаце і коротка пра галоўнае на гэтую гадзіну. Палітвязня Сергея Ціхановскага трымаюць у рэжыме інкамунікада ўжо 2 гады. Святлана Ціхановская выказалася з нагоды сумнай даты. 2 гады пастаяннай трывогі і страху. Кожны дзень мяне мучыць пытанні, на які ніхто не можа адказаць. Як ён сябе адчувае сёння? Ці дазваляюць яму выходзіць на вуліцу? Як яго здароўе? Неадкладна даць інфармацыю аб Сергеі Ціхановскім і іншых палітвязнях, якіх трымаюць у рэжыме інкамунікада, а таксама спыніць падобную практыку. Напярэдадні ў адмысловай заяве заклікалі рэжым Лукашэнкі і эксперты ААН. Жалезная заслона опускаецца ўсё ніжэй. Генпрокуратура збірае інфармацыю пра замежныя паездкі беларускіх школьнікаў. Адпаведны дакумент трапіў у рукі Белполу. Ліст адрасаваны Міністэрству культуры і Міністэрству адукацыі. У ім прокуратура просіць ведомствы прадаставіць інфармацыю аб выездах за мяжу непаўнагадовых за 2023-2024 гады. Пры гэтым прокурору цікавіць як індывідуальныя, так і групавыя паездкі з прычыны ўдзелу ў міжнародных, творчых і навуковых конкурсах. Сярод іншага запрошваюцца звесткі пра мэты, праграмы і крыніцы фінансавання, а таксама мэтазгоднасць удзелу беларусаў у такіх мерапрыемствах. Раней выданне «Наша Ніва» паведамляла, што школьнікаў пачалі адгаворваць ад паступлення за мяжу. Ідэалагічныя размовы праводзяць і з бацькамі, дзеці якіх выказаліся жаданнем вучыцца ў замежных універсітэтах. Абараніць Украіну дзеля свабоды Беларусі. 3 гады таму група беларускіх добраахвотнікаў заявіла аб стварэнні асобнай вайсковай адзінкі, якая спачатку называлася батальён, а пазней полк імя Кастуся Каліноўскага. За 3 гады існавання палка свой унёсак у адбіццё расійскай агрэсіі зрабілі сотні беларускіх добраахвотнікаў. Нашы ваяры сталі адной з найвялікшых групаў замежнікаў у складзе ЗСУ. Каліноўцы выконваюць баявыя задачы на найцяжэйшых участках фронту. За гэтыя 3 гады ў баях за Украіну свае жыцці аддалі некалькі дзесяткаў беларускіх ваяроў. Беларускіх кіроўцаў чакаюць змены ў выглядзе аўтамабільных рэгістрацыйных знакаў. На іх больш не будзе прывязкі да канкрэтнага рэгіёну краіны. Пра гэта ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання распавёў кіраўнік рэспубліканскай дзяржаўтаінспекцыі Віктар Родчынкаў. Новаўвядзенне Родчынкаў патлумачыў тым, што ў ДАІ ўжо цяпер сканчваюцца варыянты нумарных знакаў з лічбавай прывязкай на канцы. Асабліва востра праблема стаіць у сталічным рэгіёне. Там неўзабаве пачнуць выдаваць нумары з 8 у канцы. Лічба 9 будзе завяршаць табліцы аўтамабіляў, што рэгіструюць у Менскай вобласці. Пасля гэтага ДАІ плануе змяніць выгляд аўтамабільных нумароў. Яны стануць універсальнымі для ўсёй краіны і будуць складацца з 2 літараў на пачатку, 3 лічбаў і яшчэ 2 літар у канцы табліцы. Праз 2 тыдні пасля датэрміновых выбараў у Бундестаг Нямецчыны 2 асноўныя партыі краіны дасягнулі прынцыповай згоды аб стварэнні кааліцыі і пачатку фармавання ўраду. Сфармуюць новы ўрад пераможца выбараў блок ХДЗ, ХСЗ на чале з Фрыдрыхам Мерцам і сацыял-дэмакратычная партыя, якая заняла ў галасаванні 3-е месца. Менавіта яе прадстаўляе пакуль яшчэ дзейны канцлер Оляф Шольц. Пасля шматгадзінных перамоваў у суботу Мерц, які амаль гарантавана зойме месца канцлера ў новым урадзе, распавёў журналістам, што партыям удалося дасягнуць паразумення ў пытаннях супрацьдзеяння нелегальнай міграцыі, замежнай палітыкі і бюджэтнага рэгулявання. Як паведамляюць нямецкія медыа, перамовы аб персанальным складзе новага ўраду пачнуцца ўжо на наступным тыдні. 8 сакавіка больш, чым кветкі і свята вясны. Напярэдадні па ўсім свеце прайшлі жаночыя акцыі пратэсту. Іх удзельніцы нагадвалі пра актуальнасць праблему, з якімі штодня сутыкаюцца жанчыны. Сярод іх няроўная аплата працы, фізічны і сексуальны гвалт ды прафесійныя абмежаванні. Жаночыя маршы ў нашай рубрыцы без каментара. Заахвочваю падпісвацца на нашыя сацыяльныя сеткі, а таксама далучацца да праграмы «Аб'ектыў» на Белсаце о 20:00. Я на гэтым з вамі развітваюся. Беражыце сябе і да сустрэчы.